Добрага вечара, сябры. Ну што, падрыхтаваліся? І адпраўляемся мы з вамі на балота. Самалёцік-самаходзік зацікавіўся. Журавінка, а адкуль бяруцца балоты? Дзяўчынка шчыра прызналася: ой, не ведаю. Жыву тут сама сабе, ды і не думаю пра гэта. А я ведаю, усклікнуў Бульбінка. Я пакуль у бібліятэцы жыў, шмат чытаў пра тое, як утвараюцца балоты. І Бульбінка пачаў расказваць, нібы яго на ўроку да дошкі выклікалі. А што расказаў Бульбінка, я не буду вам чытаць, таму што вы павінны гэта самі пачытаць, узяўшы кніжку ў бібліятэцы. Толькі скажу, што балоты бываюць нізінныя і балоты бываюць вярховыя. А ў чым іх розніца, вось гэта вы самі і даведаецеся, калі пачытаеце. Ой, калі хлопчык усё расказаў, вось скончыў лекцыю, сказаў Бульбінка. Ух, як цікава, захоплена прамовіла Журавінка. Зараз, калі я столькі даведалася, мне маё балота яшчэ мілейшым зрабілася. І дзяўчынка прапанавала самалёціку-самаходзіку і хлопчыку Бульбінцы пазнаёміцца з яе сябрамі. А хто ж яны яе сябры? І дзьмухнула ў маленькі яна свісток, які вісеў яе на шыі. Бульбінка з самаходзікам убачылі, як нібы з-пад зямлі з'явіліся дзеткі. Дзяўчаткі ў чырвоных і ружовых сукеначках, хлопчыкі ў цёмна-сініх нагавіцах і кашулях. Яны неслі ў руках кошыкі з ягадамі. Гэта мае сястрычкі журавінкі, а гэта сяброўкі бруснічкі, а гэта сябрукі-буякі, расказала Журавінка. Людзі думаюць, што яны на балоце растуць самі па сабе, але ж не здагадваюцца, што мы іх тут даглядаем, гэтыя ягадкі. Моху збіваем, каб карэньчыкам дыхалася лягчэй. Калі год засушлівы, носім ваду з балотных азёр і паліваем нашы ягадкі. Вось якія прыгожая якая ілюстрацыя гэтых ягадак. Дзеці пазнаёміліся, ім стала так весела, і яны вырашылі пагуляць у такую гулю, якую прапанаваў хлопчык Бульбінка. Яна называецца цюцька, калі адзін лавіў астатніх дзяцей. Яны так разгуляліся, так расшумеліся. Ну, скажем так, каго першы накраноўся рукой, то і цюцька. Яны скакалі з купіны на купіну і крычалі так голасна, што разбудзілі ахоўніка балота балотніка. Гэта што такое? Загрымеў ён, высунуўшыся з твані. Марш па хатах! Хіба можна на балоце гоцаць, праваліцеся ў дрыгву? Хіба можна так крычаць? Напалохаеце птушак, пакідаюць свае гнёзды. Зараз я вам! І балотнік высунуў свае даўжэзныя рукі ў бок дзятвы. Але тыя пахапалі кошыкі з ягадамі і хутенька ў балотаход. А балотаход — гэта той самалёцік-самаходзік, пераўтварыўся раптам у балотаход. І тут ужо Журавінка ўпікнула сяброў. Я ж вам казала, што нельга на балоце свавольнічаць. Нячысціку, ведаеце тут колькі? Ой, Журавінка, цябе як паслухаць, дык на балота не нагой. Адна згуба вакол, адазваўся Бульбінка. Так і ёсць, адазвалася Журавінка. Хіба пра гэта ў кнігах не пішуць? Ну, пішуць, пагадзіўся Бульбінка. Толькі мне заўжды здавалася, са страхамі перабольшваюць. Нічога не перабольшваюць, загарачылася Журавінка. Вось я вам раскажу зараз, хто на балоце жыве і разевак пільнуе. Ну і трошкі такой балотнай навукі зараз. З лагодных гэта вужыны кароль. Калі сустрэнеш яго і павітаеш пачастункам, ён можа нават скінуць свае залатыя рожкі. А з імі і сам зробіш і чараўніком. Навучышся адшукаваць скарбы, чытаць чужыя думкі, мінаць любыя перашкоды. Але на гэтым балотныя добрыя казкі заканчваюцца. А далей адны страхі. Вось хаця б аржавень. Жывёлы людзей, якія па неасцярожнасці забралі на балота, ён заводзіць у дрыгву. А дзед балотнік, дык той проста на дно зацягвае. А багнік і лознік ягоныя дружбакі дапамагаюць. Хітрыя кікімары могуць перакінуцца з кім заўгодна. Жывёле перакінуцца
ну, преобразоваться, по-русски кажучи. У кого заўгодна, жывёлінай, знаёмым чалавекам, прыгожай дзяўчынай, абы толькі ў багну забавіць вас. Пашварныя лоймы крадуць прыгоженькіх чалавечых дзяцей, а людзям падкідваюць сваіх, агідных і непаслухмяных. Там, дзе вада багатая на жалезную руду, жыве жорсткі, жалезны чалавек. З ім лепш не спаткацца, бо жывым ад яго не вырмешся. Цэлым войскам дробных нячысцікаў камандуе кадук. Бяда, калі трапіш яму на вушы, загінеш немінуча. Напусціць ачмурэнне, і чалавеку будзе здавацца, нібыта ён ходзіць, а на самай справе ён стаіць на месцы, яго засмоктвае дрыгва. Бур-бур-бур-бур, отозваўся самалёцік-самаходзік. Журавінка хопіць, я гэтыя жашкі ўжо слухаць не магу, не маю сіл. Нават ездзіць па балоце не магу ад страху больш. Ой-ой-ой. Ой, здрыгануўся Бульбінка, і мне нешта страшнавата зрабілася. Не бойцеся, засмяялася Журавінка. Мне тут парадкі ўсе вядомыя. Будзем трымацца разам, дык не прападзём. А зараз я вам пакажу ілюстрацыі, якія гэтых нячысцікаў балотных. Калі ласка. Вось такі. І багнік, і балацень, і аржанік, і кадук, і, конечно, кікімара. Вось якія. Ну, але ж патрэбна сказаць, што гэтыя жашкі не так ужо страшныя, гэта ж нейкія легенды ў некаторай ступені, але ўсё роўна на балота хадзіць вельмі аднаму не патрэбна, таму што гэта сапраўды страшна. Там і трасіна, там і ўсякія жывёлы. А якія ж жывёлы жывуць добрыя, скажем так, сапраўдныя, мы пачытаем з вами ў наступны раз. Я спадзяюся, што жашкаў вы не спужаліся гэтых, таму, калі нават на ноч паслухалі кніжку, не будзеце баяцца. Няхай вам прысняцца журавінкі, буякі і бруснічкі. Добрага вам вечару. Да пабачэння, дарагія мае. Дзякую за ўвагу.